Молодь костела, горячая сердцем и натхненная духом. Похваленый Иисус Христос. Навеки вечные, амен. У эфірі праграми «Молодь касцёла». Маё імя Надзея, і сёння да нас у студыю завітала моладзь з архікатэдральнага касцёла імя Найсвяцейшай Панны Марыі. Вітаю вас. Раскажыце, калі ласка, пра сябе, крыху пра тое, як ваше імя, адкуль вы і чым вы займаецеся. Меня зовут Яна, я родом з города Свіслач у Гродзенскай вобласці. Вучылася і цяпер працую ў Мінску, хожу ў катедру. Мяне зовут Ірена, мне 21 год. Я ў гэтым годзе скончыла БДУІР. Сама паходжу з Нарачы, але зараз належу да катедральнай парафіі. Меня зовут Свяслава. Вучуся на 3-м курсе у БДУ на мехмаце. Сама паходжу з Эльвы, Гродненскай дыяцэзіі. Цяпер хожу ў катедру. Мяне зовут Ян, я мінчанін, навучаюся на 5-м курсе БДУ на фізічным факультэце. З дзяцінства хаджу ў катедру. Меня зовут Оля, я паходжу з парафіі Рось Гродзенскай дыяцэзіі. Працую ў Мінску лагапедам у дзіцячым саду, хаджу на моладзевае спатканне ў катедру. Я зовут Ксёндз Андрей, я викарий катедральной парафии, сам я походжу з Ракова. Амаль усе з вас, акрамя Яна, прыехалі адкуль-небудзь, але не з Мінску. Чаму менавіта вы прыйшлі ў катедру? Вас, можа, хтосьці прывёў, ці як вы далучыліся да катедральнай моладзі? Гэта галоўны касцёл Беларусі, яго лёгка знайсці. Вось. І заўсёды, калі яшчэ былі моладзю, напрыклад, я ў Нарачы, то прыязджалі начуванне ў Мінск, якія праходзілі ў катедры, таму ведала, што калі паступлю ва ўніверсітэт, то буду хадзіць у катедру. Астатнія таксама прыязджалі начуванне ці ў катедру? Я ў катедру пачала хадзіць ужо вельмі даўно, калі яшчэ была студэнткай, але быў такі перыяд, што хадзіла ў іншы касцёл, толькі прыкладна гады 2 назад зноў пачала хадзіць у катедру, але зусім не думала, што далучуся да моладзі. Напэўна, так Бог пакіраваў, што я сама пайшла на моладзевыя сустрэчы, хоць я і такая не рашучая сама па сабе, але я здзівілася, што я сама змагла пайсці на моладзевыя сустрэчы, мне вельмі спадабалася, я засталася і адчуваю сябе на сваім месцы. З чаго ўвогуле складаецца жыццё ў супольнасці, менавіта вашай? У вас ёсць спатканні, можа, катэхезы, можа, вы бавіце так час разам? Так, мы вельмі шмат праводзім часу разам і на малітве, на спатканнях. Таксама у нас ёсць катэхезы. Час ад часу мы бываем на рэкалекцыях ці іншых моладзевых спатканнях у іншых гарадах. Таму у нас вельмі розныя ёсць мерапрыемствы і сустрэчы. Таксама кожную нядзелю, напрыклад, пасля святой мшы так склалася на гадзіну, моладзь збіраецца разам. У нашым любімым пагрэбочку мы п'ём гарбату, размаўляем, што там адбылося за тыдзень, гуляем у настолкі розныя і проста праводзім разам час. Таксама мы часта ходзім гуляць у футбол, і на розныя такія выезды на прыроду, напрыклад. Вы гуляеце ў футбол з селезіянамі? Яны таксама гуляюць? Ці думалі вы калі-небудзь згуляць з імі? Былі прапановы, не толькі з селезіянам, вось селезіяну хацелі ехаць, у них ёсць араторый, дзе можна пагуляць нават зімой. Вось прапанавалі хрыстасоўцам, пакуль неяк нашы графікі не супадаюць. То есть мы адкрытыя на такія спаборніцтвы, пакуль не атрымалася так сабрацца з іншай парафіі, каб неяк пагуляць разам. Але мы ўжо некалькі год трэніруемся, таму гатовыя. Кожную хвіліну. Так, я спадзяюся, нашы гледачы пачулі, што катэдральная моладзь гатова прыняць выклік, таму запрашаем іх на турнір. А можа, яны самі арганізуюць, бо вы таксама праводзіце не мерапрыемстваў, але спатканняў для моладзі. Вось апошняе, дзе сабралася моладзь усяго Мінску. Вы праводзіце таксама спатканні перад Вялікднем і Божым нараджэннем. Божым нараджэнні.
як увогуле, як гэта робіцца? Гэта ксёндз, ну, вас, так сказаць, просіць арганізаваць, або гэта ваша ініцыятыва, і вы хочаце штосьці зрабіць такое? Ну, па-першае, не можна сказаць, што гэта мы іх праводзім, бо праводзіць гэтыя спатканні моладзь з розных парафій. Яно такое зборнае атрымоўваецца, што адчуванне, што, напрыклад, вось у чацвер было спатканне на пачатак навучальнага года, яго таксама праводзіла моладзь з розных парафій. Кожная парафія адказвала за нейкую частку. Вось, таму гэта такія спатканні агульныя больш. Ну, і мы таксама ў іх удзельнічаем, бо яны вось адчуванні праходзяць у катедры, так? Ну, і мы больш адказваем за нейкія тэхнічныя рэчы, ну, таксама часам за напаўненне, за ідэі. Вось. Але гэта таксама, ну, патрэбен час, каб гэта ўсё зрабіць. Ад простага дэкарацыі да нейкіх тэхнічных пытанняў. Як у вас хапае часу на тое, каб і працаваць, і вучыцца, і яшчэ і паспяваць нейкія такія... Усё гэта вызначаецца не толькі часам, але і колькасцю людзей. Калі нас шмат, то мы можам даволі хутка ўсё падрыхтаваць. І каб спалучаць гэта, ну, напрыклад, у адзін дзень хтосьці вучыцца і не можа прыйсці, але іншы мае вольны дзень і прыходзіць папрацаваць. Ну і таму разам вось атрымліваецца падрыхтаваць усё належным чынам. Дарэчы, наколькі вялікая супольнасць катедры? Вось гэта такі, вы сказалі, цэнтральны касцёл, і сапраўды, ну, усе ведаюць, дзе знаходзіцца катедра, усе, напэўна, былі, і тыя, хто з Мінску і не з Мінску. Наколькі вялікая моладзь катедры? Складанае пытанне, вось... Тысячы. Да, вось. Як бачна, ну, моладзь прыезджая, вось, і мы катедры не маем месца спальнага раёну ў Мінску, то есть новыя парафіі ўсё ж таки будуюцца ў тым месцы, дзе людзі пражываюць, катедра мае месца, куды людзі прыязджаюць, каб памаліцца, і таму, напэўна, таксама маем моладзь розных парафій. На жаль, ну, не так шмат моладзі, якая прыязджае ў Мінск вучыцца, каталіцкая моладзь, знаходзіць месца на парафіях, таму, ну, скажем, той працэнт моладзі з Мінска, якая ёсць у сталіцы, якая верыць у Хрыста, якая пабожна ходзіць на святую мшу па нядзелях у сябе адтуль, дзе яны паходзяць і пражываюць іхныя бацькі, на жаль, не так часта знаходзіць месца не толькі ў катедры, але, скажем, у розных парафіях, і таму, ну, не такі вялікі адсотак, вось, не скажем, што нас тысячы, вось, але лепшыя ходзяць кудысьці, вось, і таксама ў катедру. Колькасць, ну, не можам, няма ў нас перапісу насельніцтва, што мы вось адзначаем, што у нас 50 чалавек, вось, і 10 з іх здымаем, вось, пасля... Таксама ёсць моладзь, которая лічыць сябе моладзю катедры. Напрыклад, яна ўдзельнічае ў некаторых мерапрыемствах, калі атрымоўваецца, там, гэта можа быць раз на год пілігрымка нейкая, так? А ёсць моладзь катедры, которая ходзіць пастаянна, амаль кожны дзень штосьці рыхтаваць, дзесьці быць разам. Ну, таму так нельга сказаць, што нас там 20 або 50, таму што гэта такое па-рознаму бывае. Ну, мне здаецца, таксама, мы скажем, ёсць нейкія рухі, да, там, ну, Кутухмінат, напрыклад, да, ёсць рух, ёсць нейкія супольнасці моладзі, якія сябе акрэсліваюць, ну, нейкай групай, скажем, напрыклад, нашыя браты капуцыны маюць фармацыю, таму кажу, што гэта францішканская моладзь. Вось, мы больш усё ж такі маем агульнае душпастарства, і, напэўна, няма такой... Зразумела, кожная парафія мае сваю спецыфіку, сваю традыцыю, але можам сказаць, што не абавязкова, што, ну, моладзь можа сябе атаясамляць з той ці іншай парафіяй, але тэарэтычна тоже можа лічыць сябе часткай чагосьці іншага. То есть, скажем, калі вярнуцца да мінулых пытанняў адносна арганізацыі нейкіх спатканняў, то есть гэта спатканне супольнасці касцёла, да, то есть, ну, не можам сказаць, што ёсць супольнасць у катедры, ёсць супольнасць у хрыстусоўцаў, скажем, як штосьці асобнае, то есть гэта нейкая маналітная, ну, не знаю, адзіны каталіцкі касцёл, які аб'яднаны, які людзі, які ходзяць у рознай парафіі, таму што, напрыклад, скажем, таксама наша моладзь удзельнічае ў нейкіх мерапрыемствах іншых, да, то есть хрыстусоўцы штосьці арганізуюць, і не абавязкова мы
мы ідзем на спатканне як катэдральная моладзь, не? То есть хтосьці асобна, напрыклад, не так даўно быў вечар прастаўлення ў нашых братоў хрыстусоўцаў, вось, і хтосьці з нашай моладзі таксама там быў, пасадзяліўся, што я там быў. То есть это не то, што мы паслалі прадстаўніка катэдральнай моладзі на вось спатканне ў хрыстусоўцаў, да? То есть і гэта, мне здаецца, вельмі добра, калі моладзь адчувае, што касцёл адзіны, не? Вось Мінскі ёсць розныя парафіі, з чаго я магу чэрпаць і магу шукаць для сябе нейкае месца. Вось. Таму, напэўна, таксама цяжка сказаць, колькі людзей, не? То есть хтосьці туды прыйдзе, хтосьці туды, ёсць нейкія рухі, у сэнсе рухі, год туды ходзіць, год туды, шукае сваё месца, дзякуй Богу, калі знойдзе там, дзе яму утульна. Вось. Раскажыце, чым асаблівае вашы спатканні, вашы катэхезы? Вось вы успомнілі пра францішканаў, якія ў нас былі тут на мінулай праграме. І так, сапраўды, у іх ёсць праграма, у них ёсць фармацыя пэўная, катэхезы з тэмамі. Ці ёсць у вас катэхезы і як яны праходзяць? Ці вы дамаўляецеся пра тэму, або ксёндз вам прапаноўвае, або увогуле ёсць таксама нейкая праграма, і вы ідзеце проста на кожную нядзелю ёсць свая тэма? У вас ёсць катэхезы? Спачатку у нас было так дамоўлена, што нам на пачатку, напрыклад, прошлага года нам прапанавалі анкету. Ксёндз прапанаваў анкету, у якой мы маглі напісаць, якія мы тэмы жадалі праглядзець, як бы прайсці на працягу года. Але ўсе мы разумеем, што калі мы запісалі гэтыя тэмы, то калі гэта анкета, то трэба было падвесці нейкія вынікі. І не заўсёды тыя тэмы, які кожны напісаў, яны павінны былі адбыцца, як бы прайсці за гэты год. Таму па выніках гэтай анкеты, хто больш прагаласаваў за якія тэмы, і праводзіліся тыя тэмы, але на працягу года мы маглі таксама папрасіць святара, каб ён правёў якіясьці тэмы, якія бы, можа, асабліва захацелі б закрануць, якія для нас сталі важныя, мы гэта зразумелі, альбо пасля якоїсьці тэмы нам захацелася яшчэ прайсці, альбо больш даведацца наконт якоїсьці тэмы. Таксама на працягу года мы мелі магчымасць задаць пытанні святару, на які ён мог бы адказаць, альбо гэта у часе катэхезы мог зрабіць, альбо, напрыклад, калі хтосьці гэта жадаў, то індывідуальна паразмаўляць. Што ўвогуле вам падабаецца больш за ўсё у супольнасці ў вашай? Жыццё ў супольнасці, яно разнастайнае. Гэта не толькі катэхезы, гэта і гарбата, гэта і футбол, гэта і штосьці іншае. Што вас прыцягвае, можна сказаць? Менавіта мяне, напрыклад, я вельмі цаню катэхезы, которые для нас праводзяць, там шмат ведаў, яны усе вельмі карысныя, але, напрыклад, іх можна пачытаць дзесьці ў нейкай кнізе, а вось людзі, з которымі ты спатыкаешся, которых ты пазнаеш, разам з которымі ты крочыш да Бога, шукаеш нейкага правільнага шляху, мяне больш за ўсё прыцягваюць людзі, сябры, которых я маю ў супольнасці, і адносіны з імі. А ці не бывае такое, што цяжка з сябрамі? Бо ў любых стасунках настае такі крызіс, калі проста ты чалавека бачыш кожны дзень, або проста часта, ты ўжо, не то, што цяжка знайсці агульную мову, але проста нейкія непаразуменні такія ўзнікаюць па звычайных пытаннях. Ці не бывае вам цяжка? Напрыклад, што датычыць мяне, так магу сказаць, што бывае цяжка, але я зразумела, што я адчуваю сябе ў гэтай супольнасці, як ўжо казала на пачатку, як на сваім месцы, таму для мяне, напэўна, гэтая цяжкасць лягчэй праходзіць, як бы праходжу іх і разумею, што цяжкасці таксама павінны быць, што без іх не можа існаваць супольнасць і не можа існаваць кожны ў супольнасці, таму што праз гэтыя цяжкасці мы яшчэ мацнейшыя становімся, яшчэ мацнеюць нашы адносіны ў супольнасці. І таксама цяжкасці ўзнікаюць звычайна тады, калі мы пачынаем штосьці рабіць. Калі нічога не рабіць, то цяжкасці, напэўна, ніколі не будзе. А так як мы часта штосьці робім, напрыклад, нашы меркаванні сутыкаюцца, і мы разам выясняем, штосьці шукаем добрае, штосьці, што прынясе большай карысці, таму часам цяжкасці гэта таксама, як паказчык таго, што праца ідзе, ўсё кіпіць і ўсё добра. Я магу дадаць, што цяжкасці заўсёды ўзнікаюць пры нейкіх зносінах,
Вось і у мінулым годзе мы паспрабавалі зрабіць нават такі сінод, на якім Які не закончылі, да. з якім мы распачалі, так, але на якім разглядалі некаторыя праблемы, некаторыя пытанні, што маем. Вось. Гэты сінод быў толькі для моладзі катедры? Так, бо мы разглядалі менавіта нашы праблемы, як, напрыклад, размеркаваць нашы функцыі, хто што робіць у супольнасці, як, каб не ўзнікалі пытанні, нейкія канфлікты, можа, каб кожны, каб гэта ўсё было вырашана, вось. І вы так і не дамовіліся. Хто за што адказвае? Не дамовіліся. Сінод справа сур'ёзная, не? Ведаем, што папа Францішк зараз распачаў таксама сінод. Ну да, гучыць сур'ёзна, калі кажаш сінод. 3 гады, які будзе рухацца, не? Вось, і, ну... І вы вырашылі таксама 3 гады синхронна ісці? Колькі дух дасць, столькі будзе ісці. Я спадзяюся, што мы на пачатак года зробім высновы. Вось, нейкія, ужо ёсць працоўныя дакументы, які мы распрацавалі вось па ходу пытанняў. Я хацеў вярнуцца да душпастарства ўвогуле, да, то есть якраз закранулі пытанні адносінаў і так далей, катэхез. Вось, напэўна, катедра з аднаго боку добра, гэта цэнтральны касцёл, з другога крыху горш, з пункту гледжання таго, што там заўсёды змяняліся святары, не? І калі святары змяняюцца, таксама святар часам мае розны погляд, не? Таму складана знайсці нейкую такую адзіную калію, скажем, да, да чаго дастасавацца, ці неяк мець супольнасць, але на маё меркаванне ўвогуле нейкай фармацыі, скажем, ці ўвогуле душпастарства, мы вельмі часта зводзім душпастарства да катэхез, не? Вось, душпастарства, на мой погляд, гэта не катэхезы. Вось, катэхезы таксама, але гэта не галоўнае. Як Ірана казала, што, ну, інфармацыю можна прачытаць на Вікіпедыі. Дзякуй Богу, у Мінску ёсць цудоўны каледж Яна Хрысціцеля. Некаторыя скончылі, некаторыя навучаюцца. Вось, там можна атрымаць добрыя веды. Вось, ну, пра Святое Пісанне, пра навуку касцёла і так далей. Чалавек, які жадае штосьці чытаць, дзякуй Богу, вось ёсць Радыё Марыя, можна слухаць катэхезы з Радыё Марыя. Вось, можна карыстацца шматлікімі сродкамі, дзе знайсці веды пра касцёл, і гэта, напэўна, дасць, можа, нават болей, чым, калі мы кажам пра веды, не? Чым нейкія сустрэчы на той моладзі лакальнай. Усё ж такі душпастарства — гэта будаванне супольнасці, да? Нейкае месца чалавека, і разумеем, што касцёл таксама нас называе народам Божым. То есть касцёл — гэта вось кожны удзельнік. І, напэўна, для мяне, як для душпастарства, вельмі важна данесці моладзі, вось не толькі маей, што касцёл — гэта не святары, не мы вырашаем, мы штосьці вырашаем, можам вырашаць тэмы катэхез, бо нам здаецца, што гэта моладзі патрэбна. Але то, як выглядае касцёл, ад іх таксама залежыць. Вось мы казалі пра спатканне ў чацвер для ўсёй моладзі, да? І мэта таксама, што моладзь у ім удзельнічае. Мы арганізуем, разам удзельнічаем, увесь касцёл удзельнічае, каб служым адзін аднаму, каб іншы змог знайсці месца ў супольнасці. Вось, і, напэўна, вось гэтыя пытанні адносінаў, пытанні нашага сіноду ўнутранага, вось, таксама для таго, каб кожны таксама мае нейкі голас, не толькі каб яму служылі, не? Вось, што зараз мы зробім сінод, святар зробіць вынікі, і пасля святар будзе ведаць, што рабіць. Вось, кожны таксама адказвае за супольнасць. Дзякуй Богу, ёсць у нас добрыя пасылы. Вось, на футбол я, напрыклад, не збіраю моладзь. Моладзь мяне заве на футбол. Ёсць прапановы схадзіць разам кудысьці, якое таксама не ідзе ад святара. Не? Гэта добры пасыл, калі чалавек разумее, што я таксама служу супольнасці. Мне ёсць прапанова, і я яе неяк рэалізую. І, напэўна, гэта, ну, галоўная нейкая мэта супольнасць. Зразумела, што патрэбны катэхезы, зразумела, што трэба чамусьці навучаць, паглыбляць духоўную, трэба малітва, трэба нейкая еднасць, але вось, напэўна, галоўная мэта душпастарства — гэта стварэнне нейкай сям'і, адзінага касцёла, дзе чалавек можа сказаць, што я частка гэтага, і я не адзін. Не? Вось, што ёсць людзі, якія за мяне таксама адказваюць, за якіх я жадаю таксама адказаць. Вось, напэўна, нейкусь так. У такім накірунку працуем. А вось, як атрымліваецца, так атрымліваецца. Усе людзі недасканалыя, святары, на жаль, таксама.
Вось, дарэчы, тыя, хто сочыць за інстаграмам моладзі катедры, напэўна, бачыць, што у вас ёсць не толькі футбол і гарбата, але і часам вы збіраецеся, каб, напрыклад, зрабіць паштоўкі для хворых, або прыбраць могілкі, або, як учора, рабілі ружанцы ў сацыяльным цэнтры. Гэтыя прапановы таксама сыходзяць ад вас, або вас хтосьці просіць дапамагчы? Частка з такіх акцый гэта ўжо пэўныя традыцыі, напэўна, нашай моладзі. Вось, напрыклад, прыбіранне могілак гэта ўвогуле традыцыя, напэўна, старэйшая за нас. Так спакон вякоў было, што катедральная моладзь так у лістападзе едзе прыбіраць могілкі, а пасля едзе памаліцца на іх за памерлых. Вось паштоўкі, гэта была прапанова ксяндза Андрэя, якую мы добра падтрымалі і стараемся на нейкія святы рабіць старэйшым парафіянам нашай парафіі паштоўкі. Добра, а ці не адчуваеце вы які-небудзь груз ад таго, што вось гэта традыцыя і так трэба рабіць, але вы не хочаце, у вас няма часу, у вас іншыя проста справы. Але гэта традыцыя і... Для мяне, напрыклад, усе нашыя спатканні, а таксама ўся гэта актыўная праца, гэта наадварот не праца, а адпачынак. Бо калі, напрыклад, за цэлы дзень альбо за палову дня стамляешься на працы асноўнай, то тады спатканне з моладдзю, на якое мы прыходзім, гэта, нягледзячы на тое, што гэта таксама інтэлектуальная альбо фізічная праца, гэта прыносіць вялікае задавальненне. І таксама бывае груз, калі гэта робіш дзеля галачкі. Мы не робім гэта дзеля галачкі, мы робім гэта шчыра, колькі можам, калі штосьці мы не можам ахапіць, то ад гэтага заўсёды можна адмовіцца, бо ніхто нікога не прымушае. Мне здаецца, тоже, то есть, калі мы разумеем касцёл як супольнасць, то есть, галоўны пасыл касцёла ўсё ж такі гэта евангелізацыя, і, напэўна, калі мы збіраемся толькі, каб пагуляць у настолкі, схадзіць на футбол, паслухаць нават катэхезу, напэўна, гэта нас нічым не адрознівае занадта ад тэатру, ад нейкіх іншых сацыяльных супольнасцей. Касцёл ўсё ж такі той, хто наследуе Хрыста. І, напэўна, супольнасць, якая не ўдзельнічае ў нейкім служэнні, напэўна, можам задаць пытанне, ці яна ўвогуле слухае голас Хрыста, ці ідзе за Хрыстом. То есть мы ўсе пакліканы да нейкага служэння, і так ёсць прапановы, якія хтосьці просіць, дзесьці мы шукаем на тое, каму дапамагчы, напэўна, гэта таксама неяк паходзіць сэрца. Вось не то, што мы даўно нікаму не служылі, тут трэба зараз пайсці каму-то паслужыць, але бачым чалавека ў патрэбе, таму жадаем яму неяк вось дапамагчы. А ці памятаеце вы якія-небудзь цікавыя гісторыі, калі б вам дапамаглі людзі, якія ў супольнасці? Калі б вам дапамагло тое, што вы прыналежыце да моладзі катедры? Ян замечательно решает физику. Всей супольнасці моладзі катедры. Для гэтага варта, конечно. Калі ў мяне ўзнікаюць праблемы з камп'ютарам, то я звяртаюся да нашага Нікіты, які добра разбіраецца, які добра можа мне штосьці пасаветаваць. У нас супольнасць вялікая, спецыялістаў розных шмат, таму шмат інжынераў, канешне, але па любой справе можна знайсці, хто табе дапаможа. Напрыклад, у мяне была такая сітуацыя на працы. У маёй дырэктара майго на працы зламаўся камп'ютар, штосьці ён патух і ўсё, экран не працаваў. Я думаю, што рабіць? Я думаю, добра, звярнуся да майго сябра, ён праграміст, напэўна, ведае. Я па тэлефону яму ўсё расказала, ён кажа, гэта зрабі, гэта. Я кажу, гэта ўжо рабілі. Ён, зрабі яшчэ, паспрабуй яшчэ. І калі толькі я палажыла трубку і говорю, добра, будзем штосьці рабіць. Мы яшчэ раз рабілі тое, што рабілі да гэтага, і ўсё наладзілася, і камп'ютар стаў добра працаваць. Я падумала, што проста гэта падтрымка сябра была. Так, сапраўды. Давайце, можа, вернемся да спаткання, якое было ў чацвер. Тэма яго было... Якая была тэма? Мапа моладзі Мінска. Так. Я не магу не замеціць, што былі там суперкласныя фармуліроўкі, падабраныя пад кожную парафію. Гэта вы іх прыдумвалі? Ці... адкуль увогуле такія ідэі былі? Вы кожную парафію прадстаўлялі нейкімі цікавымі словамі. Ідэя была ў тым, каб кожная парафія магла запрасіць да сябе моладзь, бо шмат моладзі яшчэ не належыць ні да якай супольнасці моладзі Мінска і шукае, знаходзіцца ў пошуках свайго месца. Ідэя была ў тым, каб кожная парафія сябе прадставіла
Ну, або калі, напрыклад, прадстаўнікоў парафіі не было, каб мы проста маглі расказаць моладзі, што вось там знаходзіцца такі касцёл, і туды таксама можна хадзіць. Бо часам жывеш некалькі год каля касцёла праз дарогу, а не ведаеш, што ён там знаходзіцца, бо ён там за дамамі, напрыклад. І ідэя была ў тым, каб проста абазначыць усе касцёлы Мінска на мапе. Ну і каб не рабіць гэта проста суха, то мы падумалі, з чым у нас асацыіруюцца касцёлы пэўных раёнаў, ці што мы пра іх ведаем цікавага. Ну, штосьці трэба было, так сказать, цэнзурка прайшла, там могуць быць лакальныя шуткі, ну, ўсё ж такі, каб выйшла толькі тое, што можам усім прадставіць, не, можа, не ўсе зразумець шутку. Ну, напэўна, моладзь крэатыўная, то есть ідэя, да, каб не суха прадстаўляць інфармацыю, а неяк цікава расказаць пра парафію, каб моладзь таксама магла вось убачыць і неяк, па-першае, на спатканні неяк узрадавацца, а па-другое, бачыць, што касцёл у Мінске не так мала. Крыху гэта мае карані таксама з той нагоды, што мы калісьці рабілі адарацыю, тоже была такая ідэя па розных парафіях ездзіць, прытрымліваць такой адарацыі для ўсёй моладзі раз на год перад падчас поста, неяк традыцыйна гэта бліжэй да 8 сакавіка, так проста выйшла з першым. Да, і былі на Залатой горцы, на Каменнай горцы, і так, нават наша моладзь такая ў Мінску такая, вот, а тут парафія ёсць, там вот. Ну, для мяне таксама было не то што дзіўным такім знаходніцтвам, што моладзь таксама не ведае, дзе знаходзяцца касцёлы. Я, на жаль, таксама не зусім ведаю, дзе ўсе парафіі касцёлы, і, напэўна, прадставіць, дзе гэты касцёл канкрэтна ў Мінску, каб моладзь, можа, нават здзівілася, што каля дома вось ёсць. Але цяпер ведаеце. Дзякуючы мапе. Якую параду вы можаце даць моладзі, якая яшчэ, можа, не вызначылася, да якой супольнасці яна хочуць прыналежыць? Можна пачытаць пра розныя супольнасці. Ну, вось, напрыклад, амаль у кожнай супольнасці ў Мінску ёсць Інстаграм. Можна, прынамсі, распачаць з таго, што мы ўсе сядзім у соцсетках, проста зайсці не ў TikTok, а зайсці ў Інстаграм якой-небудзь парафіі і пачытаць, што там адбываецца. І калі табе гэта адгукаецца, то бліжэй пазнаёміцца, можа паехаць туды, даведацца, дзе і як сустракаецца моладзь. А ці атрымліваецца у вас з свайго асяроддзя, можа, з тых, хто з вамі вучыцца ці жыве ў інтэрнаце, далучаць кагосьці да вашай суполкі? У меня есть одна группница, яна каталічка, але ну так, некалькі разоў яна прыходзіла да нас, але яна яшчэ шукае сваю супольнасць. Вось. І ты ёй дапамагаеш? Ну, трошкі. Бывае. Ты не спрабавала яе, напрыклад, прывесці ў катедру? Яна прыходзіла. Але ёй не падабалася, яна зразумела, што гэта не яе. Яна шукае яшчэ сваю. Так. Ну, калі б так, там было пытанне на пачатку, там, хто і прыйшоў, моладзь сароміцца, вось, калі б мы спыталі ўвогуле з тых, хто ёсць, ну, у нас моладзь, як сказаць, такая, вяршкі касцёла, вось, розных куткоў Беларусі, якая шукала месца, ну, звычайна, калі мы бачым, што, звычайна, кагосьці хтосьці прывёў, вось, ну, ёсць страх не толькі прыйсці ў катедру на спатканнях, гэта і да хрыстусоўцаў знайсці, дзе яны там сустракаюцца, і да салезіянаў, каб пайсці за гэтай супольнасцю, асабліва калі трэба ісці куды ісці. На жаль, нам таксама на спатканні не ў касцёле, тоже трэба выйсці, знайсці гэты душпасарскі цэнтр, які мы называем пагрыбком. Ну, чалавек нават калі жадае прыйсці, все роўна, што я там рабіць буду, то есть звычайна людзі ўсё ж такі прыходзяць праз кагосьці, вось. І, напэўна, гэта датычыць не толькі моладзі, і, напэўна, вось гэта важны элемент, калі кагосьці мы шукаем. Калі вярнуцца да парады, як знайсці сваё месца, мне здаецца, ну, такі час патрабіцельскі, вось, калі нам усе павінны, да, вось, нейкая рэклама, гэта добра, калі супольнасць сябе неяк прадстаўляе. Ну, мне здаецца, што
той, хто не шукае, той не знойдзе. Вось, ну, на жаль, так ёсць. Мы можам яго ўбачыць у касцёле, можам неяк захвоціць, ён загарыцца, да. Ну, калі чалавек сам сябе не вымагае, мне здаецца, калі нават Езус Христос прыйшоў, вось 12 апостолаў стала, напэўна, чалавек бы таксама не выбраў бы гэтую супольнасць. То есть, мне здаецца, вельмі важны элемент — гэта жаданне штосьці знайсці. І вось такія людзі знойдуць. Вось. І згодзен, што вот Віслава кажа, што прапанавала, можа быць, не месца катэдра. Ну, то есть, чалавеку трэба шукаць. І калі чалавек шукае, перакананы, што Бог падкажа. Вось. Гэта, мне здаецца, галоўны элемент — гэта жаданне і зрабіць сябе высілак. Вось, каб не толькі казаць, што ну, няхай душпастары мяне шукаюць, вось, ці моладзь каталіцкая шукае там па інтэрнатах, вось, я скажу, калі спытаюсь, то буду хадзіць, то, напэўна, так не знойдзе. Вось, кажу, нават калі б Езус Христос прыйшоў, яшчэ патрэбна, і мне здаецца, самым галоўным элементам ёсць жаданне чалавека да чагосьці належыць, или неяк сябе праяўляць і быць у касцёле. Ксёндз Андрэй, вам цяжка працаваць з моладдзю? Да, з моладдзю працаваць нялёгка, вось, але добрыя справы ў жыцці, яны нелёгкія, вось. І тут не зусім цяжка працаваць, і вельмі цяжка працаваць. Я малады святар, вопыту мала маю, вось. Вопыт маю толькі на сваіх сіняках, вось, сінякі набіваў толькі з моладдзю катедры. Ну, дзякуй Богу, да, Бог так пакіраваў, што даў хорошую моладзь, кажу ж такую, вяршкі касцёла, вось, і таму я, як душпастар, як святар, менавіта з імі ўзрастаў. Вось, таму прыходзіцца зараз штосьці шліфаваць. Ну, маі памылкі таксама ёсць, але, ну, я з імі ўзрастаў, вось, і я лічу сябе часткай супольнасці, і не лічу таксама, што я настаўнік, не, я тоже з імі фармуюсь, вось, яны завуць мяне на футбол, дзесьці прыходзяць крызісы, я таксама разумею, дзе я памыляюся, разумею, над чым мне працаваць, вось, разумею, што штосьці ім магу даць, магу сябе рэалізаваць як святар для іх, не, ну, то есть, яны мяне фармуюць, я іх фармую, вось, і так вось неяк атрымліваецца. А ці бываюць такія справы, па якім вы не можаце проста згадзіцца з ксяндзом? Ён прапануе штосьці адно, а вы разумееце, што не, не так трэба. Я закрыў вушы, каб заробіліся, вось. Не бывае такога? Напэўна, мы амаль заўсёды знаходзім нейкія кампрамісы. Ну, не заўсёды мы робім так, як хоча ксёндз, і не заўсёды ксёндз можа рабіць так, як хоча моладзь. Вось, але штосьці супольнае мы можам прыдумаць. Так, мы ўсе розныя людзі, у нас усіх розныя меркаванні, таму гэта я лічу нармальна, што маё меркаванне будзе адрознівацца ад меркавання любога чалавека, уключаючы ксяндза Андрэя. Таму гэта добра, што ў нас ёсць розныя меркаванні, што мы можам паглядзець на тую іншую сітуацыю з розных бакоў, вось, і прыйсці да адзінага чагосьці. Ці бывае такое, што да вас прыязджаюць сябры ў Мінск, і, ну, яны проста губляюцца ў Мінску, не могуць або не хочуць далучыцца да катэдральнай моладзі, да вас, да суполкі. Ну, катэдральная моладзь не адзіная суполка ў Мінску, таму можна і да іншай суполкі далучыцца, я лічу. Але так, я згодна з ксяндзом Андрэем пра тое, што ён казаў, што патрэбна жаданне ад самога чалавека, каб кудысьці далучыцца, дзесьці прыналежыць. Таму таксама я маю досвед, што мы са знаёмай пачыналі хадзіць. Мы былі ў чырвоным касцёле, потым я перайшла ў катэдру, але ёсць розныя абставіны, і, напрыклад, у яе там былі цяжкасці па часу, бо яна працавала ўжо на той момант. Вось, але я лічу, што так, хто жадае дзесьці быць і хто шукае, той знойдзе сваё. Што вы плануеце ў бліжэйшы час?
Распачаць. Распачаць спатканне, вось. Ну, да, працы шмат, насамрэч. Ну, апошнім часам, асабліва пачатак года, тут не трэба нічога планаваць, тут как бы прапановы прыходзяць, вось рабіць ружанцы, прыйсці на Радыё Марыя, ксёндз біскуп жадае сустрэцца з моладдзю, трэба было зарганізаваць першае спатканне, вось, ну, то есть часам бывае так, што вось Божая ласка, Божы провід не плануе наш час, тады не надо планаваць, вось, ну, в сэнсе трэба толькі гэтыя падзеі не уладкаваць, каб яны ўсё ж такі не ў адзін дзень былі, а дзе па чарзе. Вось, ну, плануем так распачаць год спатканняў нашых в катедры, пакуль не было, былі спатканні, мы заўсёды сустракаемся, міма катэхез, вось, былі толькі, да, да падрыхтоўкі, да, вось, агульнага спаткання, а ўжо з наступнага чацвярга будуць уже такія нашы, толькі нашай супольнасці, ўжо будуць катэхезы па чацвяргам, 6:30, усіх сардэчна запрашаем у наш пагрэбок, вось, хто не ведае, ёсць відэо, ролик, як яго знайсці на нашым цудоўным інстаграме моладзі катедры. Вось там можна яго знайсці, хто яшчэ не знайшоў. Вось і будзе першае спатканне, маем надзею з біскупам Велікасельцам. Вось ён жадаў таксама падзяліцца з моладдзю сваім душпастырскім вопытам, неяк натхніць іх на тое, каб быць з Хрыстом і трываць у гэтай праўдзе. Супер. Я таксама хочу вам пажадаць натхнення, новых ідэй і сіл, каб іх рэалізоўваць на карысць касцёлу, на карысць вашай супольнасці і супольнасці ўсяго касцёла. А яшчэ мне хочацца звярнуцца да нашых падпісантаў, якія яшчэ не з'яўляюцца падпісантамі, але глядзяць гэтую трансляцыю. Подписывайтесь на канал Радыё Марыя і, канешне, ставьте падабайкі. Мы тоже поставим, все подпишемся. Так, дзякую вам за размову. Пахвалены Ісус Христос. Навеки вечные. Амин. Моладзь касцёла, гарачыя сэрцам і натхнёныя духам.